Бацькі героя Дзмітрыя Гвішыяні, былога курсанта вайсковай акадэміі, які загінуў, дапамагаючы людзям у палыхаючым цягніку, дазволілі прысвоіць турніру імя свайго сына. Усяго да ўдзелу ў спаборніцтвах прыехалі больш за 100 спартсменаў з усіх абласцей Беларусі і госці з Украіны і Расіі. На гэты раз турнір набыў ужо статус міжнароднага, а таксама мае і важную спартыўную складаючую. Таму ён стаў такім запатрабаваным і папулярным сярод прыхільнікаў усходніх відаў адзінаборстваў розных стыляў – каратэ, рукапашнага боя, ушу, таэквандо і іншых. Кандыдат у майстры спорту Юра Якавец на гэты раз выступае ў якасці арбітра. І яму лепей відаць у гэтай ролі ўзровень спартсменаў, якія прыехалі паспрачацца за званне мацнейшых. Можно сказать, что этот вид спорта сам меня нашел, потому что сперва я пробовал себя в карате, как вы сказали ранее, но как-то так сложилось, что с возрастом я отдал предпочтение рукопашному бою, потому что он более, ну как сказать, более жесткий даже, можно сказать, более интересный. Потому что здесь сочетается и ударная техника, и борцовская техника, то есть больше разнообразия, больше контакта. Даволі папулярным турнір стаў не толькі для пачынаючых спартсменаў. Майстры адзінаборстваў тут таксама могуць ацаніць свой узровень падрыхтоўкі і паказаць на татамі ўсё тое, чаму яны вучыліся не адзін год. У Брэсцкай жа вобласці за апошнія гады вырасла нават цэлае пакаленне майстроў па гэтым відзе спорту. Достаточно много у нас и чемпионов Беларуси, и призеров. Ежегодно выполняются нормативы мастеров спорта, кандидатов. Вот. Но в межгосударственном, для того, чтобы определить уровень, это, естественно, надо встречаться. К сожалению, правила рукопашного боя Беларуси отличаются от правил рукопашного боя других стран, поэтому, когда они приезжают к нам, они выступают по нашим правилам. Естественно, достаточно хорошая, интересная конкуренция, очень. И нам есть почему поучиться и в представителях других видов спорта. Арганізавалі спаборніцтвы гарадскі камітэт БРСМ, Упраўленне фізічнай культуры, спорту і турызму Брэсцкага аблвыканкама і арганізацыйная структура «Дынама». Юрый Петру, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».